Яшчэ з вясны Міністэрства культуры аб'явіла конкурс на лепшую канцэпцыю чарговага фестывалю ў маладзечні. Свае ідэі маглі прапановваць рэжысёры-пастаноўшчыкі тэатральна-відовішчных арганізацый, студэнты і навучэнцы устаноў адукацыі адпаведнай сферы. А пераможны варыянт гледачы маглі ўбачыць і ацаніць у пятніцу на адкрыцці творчага форуму. На пачатку па традыцыі міністр культуры Анатолій Маркевіч зачытаў прывітальны адрас ад кіраўніка дзяржавы Александра Лукашэнкі. Дорогие сябры, сардэчна віншую вас з адкрыццём 23-го нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі. Форум на працягу многіх гадоў выконвае высакародную місію асветніцтва, пабуджае да вывучэння багатай паэтычнай і песеннай спадчыны, спрыяе захаванню і развіццю традыцый нацыянальнага мастацтва. Жадаю гостям, удзельнікам і арганізатарам фестывалю поспехаў, дабрабыту і невычэрпнага натхнення. Прыемных сустрэч з мастацтвам пажадаў гледачам намеснік старшыні мінскага аблвыканкама Александр Ільясевіч, і сцэна была аддадзена артыстам. Мелодыі сэрца рэжысёры-пастаноўшчыкі прысвяцілі юбілярам музыкантам і айчынным шлягерам. Цёплымі апладысментамі гледачы віталі славутых выканаўцаў Владзіміра Громова, Вікторыю Алешка, Наталью Тамела, Дмітрыя Качароўскага, Юлію Быкаву, калектывы і ансамбляў песняры і чараўніцы і іншых спевакоў і танцораў. Між іншым, менавіта з маладзечанскага фестывалю для многіх артыстаў пачалося ўзыходжанне на музычны Олимп Беларусі. Приезжаю сюда с шикарными эмоциями. Для меня это ностальгия, так как 2 года подряд я приезжал сюда в качестве молодого исполнителя на конкурс «Молодечно». А сейчас я буду выступать на открытии. Настроение отличное, погода молодечная, шикарная, все радует, атмосфера очень нравится, все очень красиво. Сразу вспоминается те прошлые годы, когда мы выступали, стояли на сцене, волновались, хотели хорошо выступить. А сейчас мы выступаем на открытии. Мы приезжаем каждый год, и мне очень приятно приезжать сюда, но это как-то вдвойне волнительно. Любой концерт, любое выступление, оно, конечно же, ответственно, но выступать на своей родной земле – это вдвойне ответственней. Сегодня я буду исполнять песню, которая называется «Разом быть», и надеюсь, что мои земляки мне помогут вместе со мной и поддержат меня, поэтому я очень надеюсь на теплый прием своих, как говорится, родных земляков. Фестывальныя мерапрыемствы аб'ядноўваюць як вядомых, так і пачынаючых артыстаў, паэтаў, кампазітараў. Мэта творчага форуму застаецца нязменнай на працягу ўсіх год яго існавання. Захаванне духоўных традыцый і нацыянальнага мастацтва нашых продкаў. А гледачы з задавальненнем паслухаюць і вядомыя шлягеры, і прэм'ерныя выступленні. Мы приехали из города Старой Дороги Минской области. Уже, наверное, 3-й год мы являемся гостями, наверное, приглашенными на открытие фестиваля. Конечно же, ждем новых эмоций. Молодечно всегда собирает большое количество очень приятных, душевных людей, которые всегда радуют и наполняют эмоции каждого белоруса, живущего в нашей стране. Фактычна адкрыццём маладзечанскага фестывалю распачынаецца сезон аналагічных мерапрыемстваў у Беларусі. Таму салют у вечаровым небе як яркі знак таго, што творчы форум абяцае быць насычаным на цікавыя падзеі, як для гледачоў, так і для мэтраў песні, паэзіі і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.